Przez twe oczy zielone oszalałaś. Ale гэта культура. Культурная культура, як казала Масяня. Басовішча заўсёды былі палітычным фестывалем. А уявляеш сабе вяселле з Маргарытай Ляўчук? Я уяўляю. Я уяўляю. Пытанне проста, чаму у такі бок пайшла гэта наша культура тут на Падляшшы. Падкаст Тутака. Вітанашкі. Гэта чарговы выпуск падкасту Тутака. Другі сезон абнаўлённы. Цяпер мы выходзім не толькі ў аўдыёфармаце, вы можете нас паглядзець у Ютубе і Spotify. А паглядзець раю ўсім, таму што сёння ў студыі мы не толькі ў дваіх, гэта я, Настасія Суханосік, і насупраць мяне Зміцер Косцін. Прывітанне, Зміцер. Прывітанне. З намі сёння кіраўнік фундацыі Тутака Павел Станкевич. Прывітанне, Павел. Вітанкі. Мы з Дмітром ужо размаўлялі на тэму традыцыйнай беларускай культуры тут на Падляшшы і трошкі закранулі тэму і сучаснай культуры. Менавіта таму, Павел, сёння з намі ты. Нам падаецца, што ніхто іншы, як не ты, ведае шмат выканаўцаў, шмат арганізатараў, шмат арганізацый, якія займаюцца менавіта прасоўваннем сучаснай культуры, беларускай культуры тут на Падляшшы. Гэта так, ці мы памыліліся? Ці мы штосьці не ведаем? Што гэта не так. Калі казаць уже дакладна пра Падляшшы, то мне падаецца, што ў Зміцера паводле нават прафесіі яго там уже фанацкіх, я так думаю, хто Зміцер ведае. Гэта я. Напэўна, больш фанат Зміцер. Але ну нешта ведаю. Можа не пра падляшскую, а пра агульнабеларускую. Ну тут менавіта хіба зразумела ўжо, што сёння размаўляем пра сучасную беларускую культуру і ў шырэйшым кантэксце, і ў падляшскім кантэксце, так, і можа так разам усе тут знойдзем адказ на пытанне, што гэта за культура. Што гэта такое? Ці жывая яна ўвогуле? Хлопчыкі, даражэнькія, зусім тут нядаўна, як адбылася самая буйная сустрэча беларусаў у свеце, гэта фестываль абуджаных Тутака. 2 месяцы прайшло. Якія вашы адчуванні, які фідбэк пасля фестывалю? Фестываль удаўся, так можна сказаць, што людзям вельмі спадабаўся, і гэта самае важнае. І людзі паволі пачынаюць разумець, што гэта такая падзея, якую варта рабіць супольна. Я тут в ogóle вельмі удзячны, тут нават скажу до камеры, усім донорам, якія нам данаціць, а ёсць таксама такія героі, якім нам данаціць штомесяц, проста ў такім фармаце сабскрыпцыі. І гэта в ogóle вельмі класна, каб тут не мацюкнуцца і не сказаць моцнейшым словам. Ёсць людзі, якія нас будуць слухаць і глядзець, якія увогуле не ведаюць, што гэта такое. Фестываль абуджаных Тутака, Зміцер. Чаму менавіта мы цяпер пра яго размаўляем, калі ў нас тэма пра сучасную беларускую культуру? Размаўляем таму, што, калі гаварыць увогуле пра культуру Падляшша, то менавіта гэтая магічная паляна, барык пад гарадком, яна з'яўляецца ўжо некалькі дзесяцігоддзяў месцам, дзе прэзентавалася сучасная, прынамсі музычная культура беларуская, таксама з Падляшша, а апошнія 4 гады прэзентуецца сучасная беларуская не толькі музычная, але і тэатральная культура, літаратурная культура, мастацкая культура. Таму, магчыма, мы пра гэта гаворым, бо на гэты момант хутчэй за ўсё іншага такога месца на Падляшшы, дзе будзе прадстаўляцца шэраг відаў сучаснай культуры, не знойдзем, так? Хаця, вядома, ёсць нейкія іншыя таксама фестывалі, большыя, меншыя, дзе прэзентуюцца рознага кшталту элементы культуры. Там, напрыклад, не ведаю, тэатральны, калісьці быў фестываль ОДЭ, які арганізоўваў тэатр Чрэво. Так, цяпер, на жаль, гэтага няма, не аднавілася. А што наконт таго, што на гэтым фестывалі прадстаўлена не толькі беларуская культура замежжа, так скажем, але і мясцовая беларуская культура. Што ў гэтым годзе, распавядзіце тым, хто чамусьці не даехаў у гэтым годзе на фестываль, што ж было такога цікавага, сучаснага прадстаўлена на фестывале? Ну, мне падаецца, што самае галоўнае гэта хедлайнер гэтага фестывалю, якім
była Niczos i Swada. Artysty, no w ogóle odsiul, z Podlasza, z Nika, jak ja rozumiem, z taką białoruską to jasnością, przynajmniej ona tak u pieropisie nam zapisywała się u naszej wideo. To sama główna kropka, że właśnie Białorusy, miejscowe Białorusy realnie stworzyli produkt, jaki jest ciekawy szerzej, nie tylko dla właśnie tego naszego ośrodka, ale i przykład Swady Niczosa pokazuje jak raz, że oni prowadzili szmat koncertów u Polski i realnie trafili na playlisty szmat jakich Białorusów i nie tylko Białorusów. I Polaki ich słuchają, i tak samo one popularne i u Warszawie, i na Podlasie. I to klasne, że rzadko tak bywa, że ktoś, kto startuje z pozycji prowincji, może tak krótko wyjść na tam główną, nie wiem, kulturną prostoru. Ale tak samo byli inne takie podlaskie kropki, jak chociażby sustrzecza Zanety Prymaka, jaka była dla nas wielmi ważna, потому что i Aneta sama ciekawa, i jej książki wielmi ważne. One opisywają i sprawę bieżeństwa 1915 roku, i to jest to chyba jeszcze bardziej dla nas ważne, i jeszcze bardziej jest taka czastka i naszej traumy, to podzieje после II światowej wojny. Ale tak samo daючи do tego доволі pełną karcinę, jak doszło do tego, co odbyło się. Tu mają na uwadze właśnie te przede rejdy Buracha i ta pacyfikacji tam niekolki wiosek, zabójstwa na życharach tych wiosek. Ale trzecia rzecz, jaka mi podaje się, i tu wielmi często mało kto może tu z miejscowych to zauważa, kiedy jeszcze u 20 roku про Białorusów Podlasza mało kto wiedział i mało kto w ogóle jakby ciekawił się, co tu odbywa się, to właśnie w tym roku na odkrycie festa i przyjechała i Świetlana Cichanowska, i Paweł Łatuszka, niekolki ambasadorów czy przedstawicieli dyplomatii z różnych krain, czy Eurosojuszu, czy ogółem Europy, ale tak samo i США, Kanady i tak dalej. Były i przedstawiciele od wojewody, od города Białystok, od gminy Garadok, i no chyba nie było ni jednej osoby, jaka ja nie wiedział o swoim zwrocie, nie сказала нечто про Podlasze i про udział Podlasza u białoruskiej kultury, białoruskiej płyni. I to było wielmi ważne. Mi podaje się, że raniej takiego rozumienia, że jest Białorusy Podlasza, wśród Białorusów i nawet wśród Polaków nie było jak teraz, jak tego lata na tym feście. A to oznacza, że 4 lata naszej pracy, no między innymi koniecznie, ale ja tym wielmi honoruję i odczuwam, że to wielmi nasz układ, to realnie nareszcie spracowało i gdzieś to już doszło do tego, że to koniecznie jakby nie tylko te ważne goście, jakie my zaprosili, ale nawet my baczymy to pra komentarzach, jakie zjawiają się u naszych socjetkach, czy u naszych prywatnych rozmowach, ludzi nawet, jakie często nie wiedają, nie znają mojego backgrounda, to wielmi często przywołują się to Podlasze, jak właśnie taki przykład, że właśnie tam, a ty czuł, że tam na Podlasze живуть беларусы. І гэта класна, гэта значыць, і ствараюць класную сучасную культуру. Да. Вось цяпер, Павел, ты шмат пералічыў такіх палітычных дзеячаў, назовем гэта такім чынам, якія прысутнічалі ў гэтым годзе на фестывалі, і мы чулі, мы бачылі па нашых соцсетках, што ёсць, не ведаю, нейкая крыўда альбо нараканне на тое, што фестываль стаў нейкім суперпалітычным. Ці можна гэта неяк, не ведаю, у розныя бакі аднесці сучасная культура і палітыка, ці гэта зусім розныя рэчы і існуюць яны асобна ці не? Не ведаю, чаму ёсць сказ «стаў». Ён заўсёды вельмі шмат казаў пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Гэта таксама адзін з яго галоўных напрамкаў, каб як бы ствараць асяроддзе, людзі, якім неабыякова
sprawa białoruska u Рэспубліцы Беларусь. Па-трэцяе, вельмі часта чую таксама так у дапаўненню такія сказы, што ну, басовішча крутыя, а гэта якісьці палітычны. Басовішча заўсёды былі палітычным фестывалем, калі разумець пра гэта, што мы заўсёды казалі пра свабоды чалавека, правы чалавека і пра незалежную, непадлеглую, вольную Беларусь. БЧБшны сцяг быў заўсёды, я не разумею. З другого боку, мне цікава іншая справа. Чаму тым болей і уже ну і часцей беларусы адмаўляюцца, напрыклад, пра гэта гаварыць. Ну што ж, ну усе палітычныя вязні выйшлі, ці што? У краіне ўсё адмянілася, цудоўна краіна, дэмакратычна. І я бачу, што якраз наадварот шмат іншых падзеяў уже зыходзіць з гэтага курса, што варта размаўляць пра нацыянальную ідэнтычнасць, што варта размаўляць пра дэмакратію, пра правільную дзяржаўнасць. Чаму? Чаму уже што стаміліся, так? А пры чым тут пры ўсім культура? Якім чынам? Ну, палітыка, чи ми хочемо, чи не хочемо, ёсць часткай нашага жыцця. Уплывае на культура з'яўляецца часткай палітыкі. Мне здаецца, што пра гэта ўсе забываюць, асабліва тыя, которые абвінавачваюць фестываль тутака ў палітычнасці, а не палітыка запрасіць на фестываль прадстаўнікоў рэжыму, з якімі ніхто не вітаецца, як гэта было, напрыклад, 3 гады таму. Так, ну гэта тыповая палітыка. Гэта канкрэтна запрашаліся прадстаўнікі дзяржавы, з якімі у нармальным свеце ніхто не меў зносін. Так? Яны запрашаліся, віталіся. Так? Гэта не наш фестываль, я кажу пра іншыя падзеі, якія адбываліся ў нас. І гэта, асабліва з таго боку, шмат закідаў ёсць пра палітычнасць. Палітычнасць маецца на ўвазе, што ім не падабаецца тое, пра што мы гаворым, пра парушэнне правоў чалавека, пра дэмакратыю, пра знішчэнне ідэнтычнасці, нацыянальных сімвалаў і ўсяго астатняга. Проста мне здаецца, што гэта увогуле такое гаварыць пра тое, што нейкая культурніцкая падзея адбываецца па-за палітычным кантэкстам, гэта неправда. Трошкі хацелася б пад фінале тэму фестываля тутака. Арганізатары фундацыі тутака сутыкнулася з такім частковай праблемай фінансавання. А цяпер не да гэтага пытання. Пытанне такое, хлопчыкі, калі б вы мелі усе грошы свету на арганізацыю фестываля абуджаных тутака, дзе прадстаўлены усе магчымасці сучаснай і традыцыйнай беларускай культуры, і не толькі на Падляшшы, увогуле ва ўсім свеце, давайте складзем які-небудзь круты лайнап. Я папрашу кожнага з вас назваць па аднаму выступоўцы беларусаў, каго б вы хацелі запрасіць. Памятайце, што абмежавання ў грошах няма. Ведаеш, я тут табе скажу, я бачу першую праблему з такім пытаннем, таму што нават калі б гэтых грошай не было, яны не абяцаны, так? Проста іх не будзе. Яны будуць. Павел, усё будзе. Добра, ну, карацей, справа ў гэтым, што незалежна ад колькасці грошай, мы, напэўна, будзем запрашаць гэтых ж самых. І тут толькі справа, што я, напрыклад, з задавальненнем меў бы такую магчымасць, каб ім заплаціць нормаловыя, нават больш, чым нормаловыя ганарары, таму што таксама трэба разумець, што фестываль тутака адбываецца таксама дзякуючы таму, што шмат артыстаў пагаджаецца прыязджаць тут спецыяльна за такія вельмі нізкія, слабыя ганарары, альбо нават ввогуле без ганарараў. А нават часта гэтыя артысты трацяць свае ўласныя środкі, каб, напрыклад, дабрацца да фэста, пераночыць і гэтак далей. І тут, мне падаецца, тут толькі такія выпраўленні я бы зрабіў з гэтымі ўсімі грошамі света, проста як бы раздаў справядліва ўсім, хто прыязджаў і прыехаў з артыстаў. І вядома, што тады класна было б, не ведаю, проста больш дні фестывальных, больш артыстаў і гэтак далей. Але каб пералічыць, што вось, не маю грошай, запрашаю гэтага, а маю грошай, запрашаю гэтага, ну не, так
я так не магу. Вельмі так... дыпламатычна Павел паспрабаваў выйсці з гэтага пытання, а я Ну, бы не, ўсе гэтыя грошы света аддаў бы на тое, каб беларускамоўную праграму падрыхтаваў, напрыклад, гурт «Молчат дома», которые адмаўляюцца пакуль што па-беларуску, бо я так разумею, што тут пытанне, напэўна, фінансавае хутчэй або ідэалагічнае, што было б вельмі дзіўна. Напэўна, я аддаў бы таксама частку грошай на тое, каб перажыць на сцэне тутакі канцэрт гурту «Кардон», который ў 90-е гады быў з'явай надзвычайнай для Беласточчыны, і гэта быў такі выраз пратэсту супраць таго, што адбываецца на гэтай Беласточчыне моладзі. Я маю надзею, што Кшысек Сіськевіч чуе мяне, можа ўдасца неяк там дамовіцца. Кшысек, давай, аднаўляй. Так, я спадзяюся, што гэта ўдасца. Таксама РФ Брага ці 085, гэта надзвычайныя з'явы яшчэ з часоў басовішча, і мне здаецца, што гэта было б класна, каб падляшская музыка не толькі ў тым варыянце сённяшнім з'явілася Нічос, Свада, Ilo and Friends дзейнічае, так, але таксама і тая традыцыя, адкуль гэта музыка вынікала. Гэта было б класна. Я хацеў бы больш падляша на фестывалі. To jest jakby wielmi ważna sprawa. Prosta, Zmicer tutaj zgadał i Kardon, i Ilo & Friends, i RF Bracha, i 085. Tak, no Ilo & Friends na szczęście istnieje, a u się ostatnich już nie ma prosta. I koniecznie, jest hurty Berek, tak, jest Wędrownik, ale właśnie тут młodzież tylko że zaczynaje wychodzić na niejaki uzrowień, tak. I trzeba tak samo dać im jeszcze czasu, chociaż na szczęście wędrownika udało się wystąpić w tym godzinie tutaj, dziękując Białostockiemu Muzycznemu Klubu i jakiś stworzył cudowną placówkę i warto na pewno u tych muzyków powierzyć i dawać im żaru, kapieny proste właśnie byli lepszymi i lepszymi, ale muzyczna scena Białostocczyny, no teraz tam tylko Ilo & Friends z mojego punktu widzenia, a z nowych Swada i Niczos. Ja tam niczego suggestionnego no, nigdzie nie baczę. No, trzymają palce za Berka, za Wędrownika, ale ty Zmicer, może ty znajesz больше. No, ja nie czuł pra nikogo z suggestionnych muzyków z Podlasza. Глядзячы, што мы называем музычнай сцэнай Падляшша, таму што музычная сцэна Падляшша... Сучасная. Ну, сучасная — это таксама і тое, што ствараецца ў стылі дыско-поло. Бо рабіць выгляд, што сучасная культура — гэта толькі тая, якая гучыць, напрыклад, у польскім радыё «Беласток», дзе дыско-поло няма, гэта не да канца шчыра будзе, так? Таму што такая з'ява, як дыско-поло, яна прысутнічае. Я не ведаю, ці нашы слухачы з Беларусі ўвогуле ўяўляюць, што гэта такое. Ну, давайте ў двух словах. Я не ведаю, но гэта калісьці... Гэта немагчыма ў двух словах распавесці. Значыць, гэта вельмі простая музыка з вельмі простым тэкстам, накіравана на неадукаваnego глядача, слухача. Калісьці ў Польшчы яна называла się музыка chodnikowa, znaczy muzyka trotuara, tak chyba można сказаць. I no гэта штосьці не веду, takie dansowe, czasem na jakiś gdzieś tam переплетаецца народная мелодія ў гэтым усім. Окей, гэта з'ява культуры, ale ja nie liczę, że гэта мастацкая рэч. Слухайце, такая попса, як диско-поло, яна ў любым выпадку будзе развівацца. Czy my гэта хочам, czy nie хочам. Ja prosto nie mogę sobie ujawić, jak ja publiczne środki od publicznych donorów, od dzierżawnych groszy i tak dalej, tracę na to, żeby popularyzować taką niską kulturę. Prosto ja sobie tego nie ujawiam, zdziwiają mnie każdy, jaki tym korzystaje. Гэта ў любым выпадку будзе існаваць, гэта ў любым выпадку будзе развівацца. Таксама як любыя дурныя перадачы ў інтэрнэце, на тэлебачанні і так далей. Таму што вось ёсць шмат такіх, якія хоча гэта спажываць. І гэта не пазбегнем, але каб гэта яшчэ падтрымліваць, ну тут я не пагаджуся на гэта ніколі. Выбачайце, дарагія слухачы і гледачы, диско-поло, пакуль я жыву.
на Мне фэшце здаецца, не што будзе. ты трошкі падыходзіш... Ну, хіба што на прыколу якімсьці дзіўным. Ты Окей. падыходзіш, ну, перадусім дзеліш так спажыўца культуры на элітарнага і эгалітарнага, Не, што мы не тут дзелю. такі элітарную толькі культуру Не прадстаўляем. дзелю, таму што, ведаш, слухач дыска-пола спакойна можа прыйсці і на канцэрт Кардона, не веду, 0,85 ці любого гурта беларускага, бо такі стварае па-мастацку свае творы, і таксама атрымаць асалоду. А таму, што ёсць прасцей, таму што ў środках масовай інфармацыі шмат ёсць гэтага дыска-пола, то ўжо чалавек на звычцы проста слухае гэтага, чым яго кормяць. Але, відаш, справа нават вось першай тутакі. Я адмыслова, напрыклад, на першую тутаку ў 21 годзе запрасіў Маргарыту Лаўчук не толькі як красную зелень, вось тут больш така попса, ale таксама запрасіў як оперную śpiewaczку. Таму што я зразумеў, што гэта ёсць адзіны, можа, на 1000 гадоў наступных гісторый Беларусі момант, што яны нават прыйдуць паслухаць оперную śpiewaczку. І ў першы раз на 1000 гадоў добраахвотна пайдуць у оперу. Не як проста алітарны круг, толькі проста як усе жыхары атрымаюць ад гэтага кайф, асалоду, а можа, не дай Бог, яшчэ камусьці гэта спадабаецца. Я веру, калі гаварыць пра Падляшша, то я больш веру пра тое, што для папулярызацыі оперы зробіць не ўдзел Маргарыты Ляўчук у фестывалі Тутака, а ўдзел Маргарыты Ляўчук у купаллі ў Белавежы, дзе сярод якраз вось гэтых дыска-поло выступіць хтосьці, хто прадставіць іншую культуру. Тут праблема, мне здаецца, у тым, што мы там сабе даем плошчу, так, мы ствараем музыку, мы ствараем гэтую культуру сучасную, паказваем розныя накірункі, але да нас ніколі не дабярэцца той, хто спажывае культуру дыска-поло. І пакуль культуру дыска-поло не ўключыць у гэта хоць нейкім чынам, людзі проста не даведаюцца. Я не веру ў тое, што спажыўцы дыска-поло з'яўляюцца спажыўцамі выключна гэтай культуры, таму што культура, думаю, што любога дыска-половца запытай, то яны будуць ведаць пра існаванне, не ведаю, і сучасных польскіх музыкаў, якія з'яўляюцца на тэлебачанні, так, акрамя вось гэтых, скажам так, такіх вясельных гуртоў. Я іх называю вясельнымі гуртамі, бо мне больш вяселле гэта прыгадвае. Я люблю крыху іншае вяселле. Але гэта твой выбар. Уяўляеш сабе вяселле з Маргарытай Ляўчук? Я уяўляю. Я уяўляю. А я не уяўляю. Ну, слухай, не, але, відаш, Зміцер, я з табою не згаджуся. Напрыклад, такім доводам і досвідам для нас ёсць сонцаграй. У першым годзе, яшчэ часам у другім, перадусім у першым годзе, як мы заязджалі на новае месца, прыходзілі вось жыхары вёсак і гэтак далей, і пыталіся, а дзе нашы там зоркі дыска-пола, чаму яны не граюць? І першы год гэта быў такі абурэнне амаль. Пазней прыйшлі таксама ў другі год, і ў трэці год уже на кайфе, уже ім было класна. Таму што вось яны ўжо заслухалі нашу прапанову, дзе з'явілася толькі беларуская аўтэнтыка, і кайфанулі ад гэтага таксама. Толькі розніца ў тым, што вельмі часта вось гэтую музыку, такую эстрадную, я б назваў, музыку ад вядомых на Падляшшы гуртоў тыпу Прымакі, Ас, Лідар, Добрыя грайкі, Давід Шымчук бэнд уяўляюць як традыцыйную музыку. І калі прыходзяць яны на фестываль традыцыі, яны спадзяюцца, што вось гэта традыцыйна. Тут падмена паняццяў адбылася. Каб гэта называлася, не ведаю, фестываль эстраднай музыкі, так? Тады, напэўна, разумелі б, што лідары Прымакі гэта ўсё ж эстрадная музыка, а не традыцыйная музыка. Традыцыйна не спявалі, не ведаю, песню Філіпа Кіркорава «Мне мама ціха гаварыла па-беларуску». Проста не было ў традыцыі, яна была перакладзена з расейскай песні і спяваецца, тут яе ведаюць як беларускую. Так, ці там нейкія украінскія песні. «Мне сарочку мама вышывала», такая суперпапулярная на Падляшшы песня, гэта проста пераклад з украінскай мовы, які заспявалі тут, і гэта не традыцыйная песня. Пытанне проста, чаму у такі бок пайшла гэта наша культура тут на Падляшшы? Калі проста мы з задавальненнем слухаем расійскіх, украінскіх перакладаў пад мінусоўку, то у які бок мы в огуле ідзем?
Але гэта культура. Культурная культура, як казала Масяня. Слухайте, хлопчыкі, мне трэба вас спыніць, таму што яшчэ трошачкі і трэба будзе пераміноўваць наш выпуск у сучасную музыку, а не толькі культуру. І слухайце, наступнае пытаннечка датычна культуры. Што тут на Падляшшы ёсць з літаратурай? Вось Павел ужо згадаў на эту прымаку. Ёсць яшчэ шмат шэраг аўтараў, якія маюць паходжанне падляшскае, адчуваюць і называюць сябе беларусамі. І хацелася б даведацца пра гэтых сучасных аўтараў. Распавядзіце мне, калі ласка, каб мне пашырыць маю трошачкі кніжную паліцу. Недавно ты запісала падкаст. Не падказ, выбачай. Тик-токи. Можна я адразу рэкламу зраблю? Да, калі ласка, рэкламуй. заходзьце на наш профіль у тик-току фундацыі Тутака, і там мы запусцілі такую серыю маленькіх відэа пра Падляшша ў пошуках беларускасці на Падляшшы, і там мы раскрываем шмат цікавых тэмаў, і зусім нядаўна быў выпуск топ-5 кніг па нашаму суб'ектыўнаму меркаванню офісу, якія трэба прачытаць, каб лепш разумець Падляшша. Так што запрашаем, заходзьце там у каментары, абавязкова іх пакідайце. І тут яшчэ маленечкая паўза. Усе, хто нас глядзіць, слухае, калі ласачка, спыніцеся, выдахніце, падпішыцеся на нашы усе соцсеткі, пастаўце лайк гэтаму відэа, калі вы глядзіце яго ў Ютубе, каб не губляць наступныя выпускі. Ну што, рэкламу гэтага выпуска я зрабіла, давайте вернемся да літаратуры. То ж, Міцерка, а тут больш пытанне да цябе, ты маеш больше досвед. Да мяне вядома, што вось заўсёды героем будзе Сократ Яновіч, як такі чалавек, які не ведаў як бы нанова, мне падаецца, асэнсовіў беларушчыну на Падляшшы. І гэта, напэўна, тут варта пра яго згадаць, не забывацца. Літаратура Падляшша – гэта унікальная з'ява, таму што акрамя некалькіх прозвішчаў шырокаму, да я думаю, што шырокаму колу слаба вядомыя беларускія літаратары часам з самой Беларусі, не гаворачы ўжо пра Падляшша, але мне здаецца, што тут варта сказаць пра тое, што Беласточчына пасля таго, як апынулася па вайне другой сусветнай у складзе Польшчы, вярнулася ў склад Польшчы, тады тут пачало стварацца сваё жыццё, культурніцкае жыццё, спробы стварэння гэтага культурніцкае жыцця, якое мела фактычна было трохі адарванае ад Беларусі. І тут Сократ Яновіч быў адным з тых, хто ствараў літаратурнае аб'яднанне Белавежа. Ёсць такое літаратурнае аб'яднанне, узнікла яно ў 1958 годзе, і адтуль выйшлі і Віктар Швед, і Георгій Валкавыцкі, шматгадовы галоўны рэдактар тыднёвіка Ніва, Алесь Барскі, Александр Баршчэўскі, які недаўна памёр. Тут шмат было літаратараў, але таксама ў гэтым жа аб'яднанні аб'яднаныя і тыя, хто жыве, так? І тут, напэўна, з гэтых сучасных нашых сучаснікаў варта згадаць Мішу Андрасюка. Я думаю, што тыя, хто цікавіцца літаратурнымі працэсамі ў Беларусі, ведаюць яго дзякуючы таму, што ён трапіў у шорт-ліст і бадай што другую прэмію заняў імя Ежы Гідройця са сваім раманам «Поўня». Міхась Андрасюк класны такі міфічны вобраз стварае Падляшша, нейкіх такіх гісторый, якія вельмі асаджаныя у Падляшша, але пры гэтым яны даволі універсальныя і будуць зразумелыя таксама беларусам з Беларусі. Тут Ганна Кандрацюк, пра якую таксама згадвалі ў гэтым тик-току. Ганна, журналістка тыднёвіка Ніва, піша рэпартажы, і асабліва тут варта прачытаць, канешне, гэты рэпартаж апошні, які перамог у Гідройце ў 2023 годзе. Міра Лукша, паэтка, недаўна адышла ад нас. Надзея Артымовіч, гэта таксама паэзія, я б сказаў, нават сусветнага маштабу, хаця ў самой Беларусі мала хто пра яе ведае. Проста чытаеш Надзею Артымовіч і адчуваеш, пераносішся ў гэты Бельск, якога сёння ўжо не пабачыш. Так што гэтая літаратура, яна яшчэ ёсць,
Але тут варта сказаць, што я заўважаю праблему з тым, каб моладзь далучалася да гэтага працэсу. А з-за чаго гэта праблемы, на тваю думку? Праблема перадусім праз тое, што штораз менш карыстаюцца мовай у побытавым жыцці, і штораз менш людзей вучыцца так беларускай мовы. І тут выбачай, пры нагодзе, якраз як мы загаварылі пра мову беларускую, тут яшчэ хочацца таксама зрабіць невялікую рэкламу. Калі ласка, мы ўжо запусцілі, адкрылі набор да дэкламатарскага конкурса да Дня роднай мовы. Шукайце на нашай старонцы, мы чакаем усе вашы заяўкі, давайте будзем святкаваць гэты дзень разам. Так, і там сярод іншага, калі пра мову, то класна было б, каб таксама на гаворцы з'яўляліся творы, ці гэта на палескай гаворцы, ці на падляскай, ці нават на гаворцы падгарадзенскай. Тут таксама варта, калі ўжо працягваем рэкламу Дня роднай мовы, сказаць спецыяльна для жыхароў Падляшша, што журі мае рэальна ад нас пастаўленую задачу, каб не звяртаць увагі на вымаўленне. Проста калі кагосьці хвалуе, што конкурс праводзіцца ў такім міжнародным фармаце і што не веду, там дзеці ці моладзь, ці дарослыя з Беларусі маюць быццам бы большыя шанцы за вымаўленне, то тут чагосьці такога нема. Ці можа гэта будзе нагода моладзі, нашаму будучаму пакаленню неяк спрычыніцца да стварэння новай сучаснай літаратуры падляшскай? Ну, вельмі хацелася б, каб далучалася моладзь, бо пакуль што так сярод гэтай моладзі, і я заўважаю наймаладзейшых, можа, это так 20 пару гадоў, так, Касю Сенкевіч, калі так прыгадаць. Ёсць спробы, канешне, праводзіць конкурс дэбют, але, скажам шчыра, калі падыходзіш як журналіст да аўтара беларускага верша, а ён 3 словаў па-беларуску сказаць не можа, насамрэч гэта перакладзены настаўніцай верш з польскай мовы, ну тады проста так трошкі сумна становіцца. Але я веру ў тое, што ёсць розныя спосабы на тое, каб ствараць тэксты, так, тэксты ствараць, ці гэта паэзія, ці гэта проза, ці нават ствараць па-польску, але асаджаны вельмі глыбока ў беларускасць. Не забывайма, што Сократ Яновіч тварыў па-польску. Таксама, так, Ігнацый Карповіч, так, бо цяжка сказаць, што Ігнацый Карповіч, апісваючы у сваіх літаратурных творах, не базаваў на случанцы, так, на гарадоччыне. Дзякуючы гэтаму таксама адбываецца, скажем так, распаўсюд гэтага ўяўлення пра беларускую меншасць на Падляшшы. Ну, Анета Прымака, так, которая перадусім стварае па-польску, але пры гэтым глыбіня беларускасці ў гэтым усім проста відавочная і палякам, і беларусам. Ёсць яшчэ Бонда спадарэнні, якую я, на жаль, яшчэ не чытаў, але яна хіба таксама трапляе ў такую плынь, што там можна нешта дакапацца да гэтага, што падляскі. Так, бо у яе проста там адна кніжка, то якраз хіба наўпрост кажа пра падзеі звязаныя, напэўна. Так, і дзеячаў беларускіх згадвае, і радыёрацыя нават згадвае. Так што, ну так. Ну, слухайце, такі вялікі шэраг імён, багата, я б сказала, багата. На Падляшшы, канешне, хацелася б, я так думаю, што больш, праўда? Але заўсёды хочацца больш, так, хацелася б. Але таксама яшчэ Андрэй Степанюк, як паэт. Выбачайце, калі Галіна Максімюк, і там Віктор Стахвюк, і Зоя Сачко, шмат тут сапраўды пералічваць. Сам факт гэтага, што вось у Бельску паўстаў гэты конкурс «Бардовская восень», таксама сведчыць, што вось тут амаль уже 30 гадоў таму на гэтыя часы моладзі і дарослым было цікава стварыць фестываль такога фармату. Літаратурнага, можна сказаць, так? Ну, так бы на паэзію накіраваных, так на літаратуру. Дзе слова не менш важнае, чым музыка. Так, а можа нават важней. Добра, ну, па літаратуры так усё вельмі громка, зразумела. Залік, давайце свае залішкі. Так, слухайце, цяпер можа быць даволі такі кароткая, складаная, но тым не менш таксама вельмі цікавая тэма, якая мяне цікавіць. А што ў нас на Падляшшы з выяўленчым мастацтвам? Лявон Тарасевіч перадаўсім, вядома, ну гэта... Але не толькі ён. Махотны гуру,
можна сказаць. Ну, сусветны ўзровень. Але не толькі ён. Лявона варта загугліць, варта паглядзець і на яго як на персону, і на яго як на мастака, таму што вось чалавек даволі цікавы і шмат чаго зрабіў вось для гэтай беларускай справы тут на Падляшшы. Ён жа быў адзін з заснавальнікаў Басовішча, так. Ну і таксама вось гурт РФ Браха хутчэй за ўсё бы не нарадзіўся, каб вось не ён. Я думаю, што перадусім беларусы Беласточчыны у нейкім сэнсе павінны быць удзячныя Лявону Тарасевічу за тое, што ён, маючы магчымасць проста быць на розных пляцоўках сусветных, не забываў пра сваё паходжанне, якое ўвесь час падкрэсліваў, і дзякуючы гэтаму таксама свядомасць у Польшчы, прынамсі сярод гэтых, скажем так, мастацкіх элітаў таго, што на Беласточчыне жывуць беларусы, яна пашыралася. Я не забыў бы таксама пра Уладзіміра Наўмюка, скульптара. Проста надзвычайныя рэчы гэты чалавек робіць, а якая ў яго гісторыя асабістая. Гэта проста... Я быў у ягонай працоўні, якую ён зрабіў у хаце свайго прадзеда на беразе ракі Нарва ў вёсцы Канюкі, дзе можна знайсці ягоныя працы, гэта розныя скульптуры, разьба па дрэве, а калі да гэтага далучыць надзвычайныя гісторыі і пашпарт часоў Першай сусветнай вайны ягонага прадзеда, дзе напісана, што ён беларус, ці складаную гісторыю яго асабістага лёсу, бо бацька загінуў літаральна 2 дні перад прыходам сюды саветаў, вызваляючы Беласточчыну ад нямецкіх войскаў. Гэта чалавек надзвычайны і цікавы. Таксама Віктар Кабац, які ў сваёй творчасці беларускую тэматыку не абмінае, бо і капліца ў памяць пра Курапаты і пра Чарнобыль. Ён удзельнічае ў шматлікіх пленэрах. Ну і проста я б сказаў, што гэта асоба, якая вось Белавежскую пушчу праслаўляе, беларускасць гэтых мясцінаў праслаўляе перадусім у скульптурным фармаце. Але калі пра мастацкі фармат такі карцінаў, ну тут я згадаю некалькі мастакоў, якія сярод іншага вучыліся ў Беларусі, бо ў пачатку 90-х гадоў была такая магчымасць, каб выпускнікі ліцэяў, беларуская моладзь Беласточчыны трапіла у Беларусь на навуку. Прынамсі 3 асобы я тут хачу згадаць. Гэта Маргарыта Дмітрук, так, якая сярод іншага рабіла супольную выставу з Леонікам Тарасевічам, памятаю, у Познані, прысвечаную падзеям пасляваенным, актам генацыду ў адносінах да беларускага насельніцтва Беласточчыны. Гэта Міраслаў Здрайкоўскі, які ўжо некалькі гадоў стварае сваю серыю карцін рушнікоў, дзе ў гэтых рушніках можна знайсці і Бельск-Падляскі, і Беласток, і Белавежу. Тут гэта надзвычайна. Я прапаную ўсім пры нагодзе выставаў завітаць і пабачыць гэта ўжывую. Гэта неймаверна. Здалёк глядзіш, табе здаецца, што гэта наш традыцыйны рушнік, а бліжэй падыходзіш і бачыш, напрыклад, нейкага мужчынку з плугам, які ідзе, а ззаду на фоне беларускі вясковы краявід. І гэта таксама Даніэль Грамадскі. Ён вучыўся у Менску. Што праўда, Даніэль, я яго асабіста не пытаў пра ягоную нацыянальную прыналежнасць, але Даніэль моцна прамуе Беласточчыну, Белавежская пушча, рэкі. Напэўна, таксама можна згадаць яшчэ Алега Кабзара, які не толькі бард, але таксама і мастак. Ён тут ужо шмат дзесяцігоддзяў жыве. Вось. Так што
Ну вось некалькі такіх прозвішчаў назваў. Шукайце, цікаўцеся, бывайце на выставах. Вядома ж, няма чагось такого, як, напрыклад, не ведаю, падлаская школа мастацтва, Хацелася, стыль у гэтым усім, але так. Але ёсць падляскі стыль у іканаграфіі, іканаграфічная школа у Бельску-Падляскім ёсць. Леон Свіштафілюк стварыў, божачкі, ўжо больш за 30 гадоў таму, і там шмат людзей таксама выйшла з гэтага. Так што, ну, мастацтва на Падляшшы жыве. І няхай жыве вечна. Павел, Зміцер, у якім жа стане цяпер сучасная культура на Падляшшы? Павел так за голову ўзяўся, не ведаеш, што адказаць? З аднаго боку, так, мы тут і сказалі шмат прозвішчаў і гэтак далей, але мне падаецца, што тут можна да культуры яшчэ далучыць даволі такі вельмі важны пласт, які з'яўляецца на Падляшшы, гэта ввогуле наша гісторыкі. І яны тут рэальна зробілі, шмат кніжак з'явілася, шмат кніжак, якія накіраваныя таксама на гэтыя падляшскія лосы. І вельмі важна, сама така класна кніжка, гэта гісторыя беларусаў Падляшша, якая там даводзіць гэтага, што тут 1000-1500 гадоў таму вже можна знайсці бэчабэшнасцях. Але і рэальна тут, вядома ж, і Олег Латышонак, і спадарства Міроновіча, таксама адзін брат і другі брат, і шмат хто яшчэ выканаў такую героічную працу, але я маю такі адчуванне, што мы размаўляем пра прозвішча, пра канкрэтных людзей. Таго, чаго мне, напрыклад, не хапае, то агульнага разумення і адчування беларускай культуры. Бо збольшага я маю такі адчуванне, што мы маем вось гэтых пралічаных змагароў, якія, канешне, ўплываюць на асяроддзе, а хацеў б, каб асяроддзе часам таксама, як такі адзін арганізм, могло адгукнуцца, што мы тут рэальна таксама гэта ўсё спрымаем як сваё. Гэтага мне не хапае. Не хапае мне вось таксама гэтага сочання, каб эту сваю культуру і адраджаць, і захоўваць, і працягваць, і ствараць у такім ці аўтэнтычным, ці шчырым, ці мастацкім відзе. Я не бачу вось гэтай культуры такой, як б хацелася, і крыху я тут такі песіміст у гэтым. Зміцер, ты таксама так песімістычна адносішся да тэмы? Просто Павел увёў у такі стан, што я паглынуўся і падумаў пра цяжкі гаротны лёс беларускага мастацтва, беларускай культуры. Дык беларуская культура гэта ж нейкая, нейкая, не ведаю, там рух аграмадны, бо аграмадны рух гэта аматарскі культурніцкі рух, так, тут сапраўды маеш дзесяткі калектываў аматарскіх, якія вось так, як яны хочуць, так яны гэта ствараюць. Якіх навучылі, можа, больш. Заўсёды, таксама не да канца. Заўсёды культуру стваралі адзінкі, якія вялі напераду, паказвалі гэтыя новыя прыёмы, новыя магчымасці. Трошкі у гэтым сэнсе згаджуся, што ёсць адчуванне броўнаўскага руху, калі кожны атам сам сабе дзесьці функцыянуе, і ў залежнасці ад таго, наколькі ён кудысьці праб'ецца, дзе ён паявіцца, тады мы на яго звяртаем увагу. Так, хтосьці мусіць спярша сярод палякаў заіснаваць, каб мы, так, это наш беларус. Так, это вядома, беларус. Або функцыянаваць дзесьці ў такім, ўсё ж гэтым беларускім меншасным культурніцкім гета, так, каб быць шырока вядомым, але не прабівацца кудысьці. Шырока вядомым у вузкім коле. Магчыма. Так што, тут, канешне, я веру ў тое, што беларусы, яны не менш здольныя да таго, каб ствараць культуру рознага кшталту, і сучасную, і працягваць традыцыйную культуру, чым рэшта, так, таму тут
толькі пытанне, як стварыць нейкую глебу для таго, каб гэта падтрымаць, каб гэта знайсці, выявіць, распрамаваць. І тут асабіста я бачу ролю ўсё ж дзяржавы беларускай, якая павінна была б, скажем так, падтрымліваючы, шукаючы, даючы магчымасць рэалізацыі, мастацкай рэалізацыі творчых людзей з Беласточчыны, распрамаваць іх на тэрыторыі Беларусі, але таксама праз іх прамаваць беларускасць ва ўсім свеце. Ну, гэта асобная тэма. Беларуская дзяржава 30 гадоў адсутнічае тут. Я тут, напрыклад, бачу таксама задачу польскай дзяржавы, якая павінна пачаць ставяцца да сваіх меншасцей не як проста да індзіянцаў у рэзерватах, і даваць ім проста пацёркі, каб недзе там выжылі ў сваіх умовах, не дай Бог не прамываліся, а толькі культывавалі там сваю культуру і нарэшце ціха-ціха зайшлі з гэтай гістарычнай сцэны. Тады прасцей будзе расказваць. Так, але відаш, дзяржава шмат чаго страціць. Тады дзяржава раскажа сваю гісторыю пра гэтую меншасць. Відаш, Наста, якая сама цяпер у Польшчы папулярна іншая культура, чым польская, якую варта ганарыцца, рабіць фестывалі і гэтак далей, і гэтак далей. Згадай. Ну, я думаю, што гэта кудысьці туды да Чэхіі бліжэй, можа, чэшская. Не, культура еўрэйская. Таму што няма еўрэяў. І можна расказваць, што хочацца. Чаму няма? Гістарычна з 6 мільёнаў габрэйская супольнасць зменшылася да некалькіх тысяч, і на гэты момант, ну, фактычна можна расказваць ўсё, што хочаш сабе. Можна будаваць велізарны музей, проста таму, што вось, ну, іх тут няма, можна цяпер, відаш, браць гэта як сваё. З усёй павагай да габрэйскага народа, давайце ўсё ж такі будзем трымаць беларускую культуру, захоўваць, і будзем намагацца нейкім чынам яе развіваць. Мне падаецца, фундацыя Тутака намагаецца і робіць усё магчымае сваімі мерапрыемствамі, сваімі адукацыйнымі праектамі, сваім складам. Так хочацца ўзяць хлопчыка. О, так. Ну што, ці ёсць у вас нейкія добрыя пазітыўныя словы, каб завершыць гэты выпуск, таму што неяк мне падаецца песімістычна. Усё будзе добра. Не, мне вельмі калісьці спадабаўся такі адзін сказ ад Олега Латышонка. Не скіраваны выключна да мяне, падаецца, але ён паўтарыў яго ў размове зі мною, калі там, не ведаю, праз Кастуся мы размаўлялі. Ён сказаў: слухай, я бы з задавальненнем проста прыняў такі варыянт, што беларусы маюць настолькі так шмат добрых паэтаў, што рэальна мы маглі, як нацыя, іх браць на герояў, а не гэта ўсіх гістарычна-палітычных, там, не ведаю, байцоў за свабоду. Калі шукаць гэтых пазітываў, як бы там ні было, гэтая культура ўсё ж ёсць. І будучыня гэтай сучаснай культуры на Падляшшы у пэўным сэнсе залежыць таксама ад таго, ці беларуская дыяспара і беларуская меншасць адчуюць адно аднаго, карыстаючыся словамі згаданага прафесара-гісторыка Олега Латышонка, ці кроў, бурлівая кроў беларусаў з Беларусі, якія шукаюць сваёй тоеснасці, ствараюць, далучыцца да крыві падляшскіх беларусаў і створыць нешта, што дасць магчымасць гэтай культуры тут ператрываць не толькі ў варыянце такога скансэна і музея, так, што вось калісьці было, і гэта было вось так, тое спявалі, так апраналіся, так гэта выглядала. Не, дасць магчымасць ствараць далей. Я думаю, Зміцер, што гэта настолькі вялікая тэма, я прапаную яе перанесці на наступны выпуск. Давайте ў такім ж самым... Пра дыяспору? Давайте ў такім ж самым складзе. Пра беларусаў з Беларусі і пра мясцовых беларусаў. Толькі. Давайте зробім такім чынам. Мы пагаворым пра гэтыя адносіны. Толькі вы, Павел Лявонович, будзеце адказныя за беларусаў з Беларусі, а вы, Зміцер Андрэевич, будзеце адказны за аўтахтонаў. Ну што,
Ты разумееш, што мы не любім гэтае слова. Вы не любіце гэтае слова за меншасць. Так, гэта таксама, беларусы Падляшша, давай. За беларус, окей. Таму што ты не аўтахтон, табе відаш. Зміцер Андреевич, вы будете адказаны. Паглядзім наступны раз, хто каму бліжэй. Мне падаецца, што такую вуду закінулі вам на наступны выпуск, так што не губляйце. Для таго, каб не згубіць, трэба падпісацца на нашы соцсеткі, там мы абвяшчаем пра ўсе нашыя праекты, мерапрыемствы і пра новыя чарговыя выпускі падкаста. Нагадываем вам, што вы можете падтрымаць дзейнасць фундацыі, можете зрабіць гэта праз нашу старонку tutaka.org ці паглядзіце, ёсць шмат магчымасцяў, як падтрымаць не толькі фундацыю, а і ўвогуле сучасную беларускую культуру. Дзякуй вам і да пабачэння. Дзякуй, Павел, дзякуй, Зміцер. Дзякуй, Наста. На здароўечка, да сустрэчы. А што там у Зэныка самае папулярнае? А я нават на шчасце не ведаю. Przez twe oczy, te oczy zielone. Oszalałaś. Серыя падкастаў «Тутака» дафінансуецца са сродкаў Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі, а таксама Падляшскага ваяводства, амбасады Каралеўства Нідерландаў у Варшаве. Праект адбываецца ў межах праграмы «Арт Пауэр Беларусь», Беларускай рады культуры і Дацкага інстытуту культуры, дзякуючы фінансавай падтрымцы Еўрапейскай камісіі.